Я думаю, што адным з самых галоўных вот таких акалічнасцей, якая вяртае жанчын в турму, гэта тое, што яны прайшлі праз гэты досвед ні за што. То бок вот это цалкам адсутнасць пачуцця прыняцця віны, яна застаецца з імі, яны абсалютна ўсведамляюць, што яны не вінавата утрымліваліся за кратамі. Гэта ўсведамляюць не толькі яны, гэта ўсведамляе грамадства. У тым ліку гэта ўсведамляюць супрацоўнікі пенітэнцыярнай сістэмы. І маім такім меркаваннем, што адным з таких фактараў, які дадае вот этой жорсткасці, якая ўжываецца да палізняволеных жанчын, і менавіта з'яўляецца тое, што і супрацоўнікі, яны разумеюць, што гэтыя жанчыны, яны утрымліваюцца за кратамі несправядліва, яны утрымліваюцца за кратамі за палітычную альбо грамадзянскую пазіцыю.